Я ўзыходжу на двор, я кажу ёй са святам і цалую знаёмыя родныя вусны і бяру пад руку і іду з ёй у хату, дзе ад прыпечка б'е дух гарачы капусны. Я гляджу ў яе вочы, што свецяцца шчасцем, глажу рукі сухія, прапахлае зеллем і хілюся да сэрца, а трэба б упасці перад ёю, нядужай, сівой, на калені. Вочы маці у доўгія зімнія ночы вы над намі вясёлымі зоркамі ззялі, вы ў нясцерпнай дрымоце зліпаліся ночы і ўсё ж усміхаліся нам, забаўлялі. Рукі маці, вы ў працы не зналі прынукі, вы насілі штогод мазалі, як бабіны, вы аж нылі ўвечары, мілыя рукі, спавіваючы нас перад сном галубіным. Сэрца маці, наш боль быў тваім, не іначай, сорам наш ты насіла вялізарным горам, кропля ж кожная, радасці светлай дзіцячай напаўняла цябе, разлівалася морам. А цяпер ёй адно б на сынка наглядзецца, жаль, і горыч, і боль мне душу працінае, як жа позна. Як позна, любімыя дзеці, мы няўдзячнасць сваю разумець пачынаем.